Дзень добры, панове! Вёска Гайцюнішкі, Воронаўскі раён, Гродзенская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Кажуць, што вось назова гэтай вёскі Гайцюнішкі паходзіць ад прозвішча Гайцюн. Але хто гэты быў такі Гайцюн? Невядома. І чаму ён пасяліўся менавіта вось тут, вось у гэтай балоцістай мясціне? Можа, хаваўся ад каго? А можа, і сам каго хаваў? Ну, невядома. І колькі я тут людзей не пытаўся, ніхто пра Гайцюна анічога не ведае. Усе маўчаць. Ну і няхай сабе маўчаць. А мы з вами давайте зараз пойдзем ды паглядзім усё самі на свае уласныя вочы. Ну дык што? Наперад! Futures, illusions, reflections, selections. Tell me what you gonna do if I say to you there is a new beginning. Tell me where you're going to if you're standing on the never-ending end. Упершыню ў летапісах, панове, Гайцюнішкі ўзгадваецца ў 1512 годзе. І належалі яны тады зусім нават не Гайцюну гэтаму таямнічаму, а ўсім добра вядомаму земскаму маршалку Мікалаю Янавічу Кезгайлу, гербу Задора. Ну, а пасля Кезгайлаў Гайцюнішкамі апекаваўся троцкі ваявода, гэты Ян Янавіч Забярэзінскі. А вось у 1551 годзе, панове, Гайцюнішкі сталі ўласнасцю самога караля Рэчы Паспалітай і вялікага князя Вялікага княства Літоўска Жыгімонта другога Аўгуста. А ў сярэдзіне 16 стагоддзя Жыгімонт Аўгуст Гайцюнішкі вырашае падараваць Лукашу Ленскаму. Праўда, за якія заслугі, я не ведаю. І вось Лукаш Ленскі тут у Гайцюнішках будуе карчму, а яшчэ ён бярэ дазвол у караля Жыгімонта Аўгуста на будаўніцтва ў Гайцюнішках вось на гэтай рэчычцы Жыжма моста. А мост, панове, калісьці даваў добры даход, таму што чалавек, які праязджаў альбо праходзіў праз мост, павінен быў гаспадару гэтага моста заплаціць грошы. Дык вось у каго гэтых грошай не было, ну хто ў карчомцы іх прагуляў, таму прыходзілася перад мастом здымаць штаны і пераходзіць гэтую рэчачку ў брод, якраз вось тут у гэтым месцы. Лукаш Ленскі, панове, мост у Гайцюнішках пабудаваў у сярэдзіне 16 стагоддзя. А 16 стагоддзе, паважанае панства, гэта ж пастаянныя войны Вялікага Княства Літоўскага з Маскоўскай дзяржавай. І вось тут у нас масты, грэблі, ўсё гэта будавалася больш такім, ну, з ваенным намерам. Ну і вось майстроў у нас тады, ну, так малавата было, таму што вайна, усе ваююць кругом. Ну і сюды да нас ехалі, ну, і грошы зарабіць, і падчас вайны славу сабе здабыць хлопцы з іншых замежных краін. І вось прыехалі сюды пад той час і два браты родныя, галянцы з Галяндыі. Гэта Станіслаў і Пятро Нонхарты. Гэтыя браты галянцы Нонхарты, яны былі архітэктарамі, будаўнікамі. І вось падчас вайны з Масквой яны настолькі добра тут сябе праявілі на карысць Вялікага Княства Літоўскага, што аб гэтых двух братах далажылі самаму каралю Рэчы Паспалітай і вялікаму князю Вялікага Княства Літоўскага. А за князя ў нас тады вось напрыканцы 16 стагоддзя быў Жыгімонт трэці Ваза. Ну і вось Жыгімонт Ваза выклікае гэтых Нонхартаў, Станіслава з Пятром, да сябе ды кажа: «Хлопцы, мне ўсё расказалі, малайцом! Дзякуй вам вялікі за дапамогу. Прасіце, што хочаце». Ну, хлопцы ўзрадаваліся, канешне, але так не паказалі, сціпленька так стаяць, так пазіраюць моўчкі. Ну, з гонарам. Ну і кажуць, значыцца: «Ваша велікасць, дзякуй вам вялікі. Але вось ведаеце што, вось тут вось не ўсе вераць, што мы сапраўдныя шляхцічы. Ну, думаю, што можа мы нейкія там прыблуды з Галяндыі сюды да вас прыехалі. Ці не маглі б вы, ваша вялікасць, пацвердзіць наша шляхецтва?» Кароль глянуў на іх: «Хлопцы, не пытанне». І вось у 1590 годзе браты Нонхарты за вялікія паслугі, ну, перад краінай у час ваенных дзеянняў атрымліваюць пацверджанне свайго шляхецтва, якое, дарэчы, не мелі здаўна, і атрымалі на яго ад імператара Германскай імперіі. А яшчэ яны атрымліваюць пацверджанне на тое, што яны належаць да старажытнага колішняга гербу, на якім намаляваны срэбны якар у чырвоным полі. Я не ведаю, панове, як вось склалася жыццё ў Станіслава Нонхарта, а вось Пятро Нонхарт тое вырашае застацца на Беларусі, у Вялікім Княстве. Ну, а чаму б не? Прыгажун шляхціч з уласным гербам, з капеечкай у кішэні. Можна ажаніцца, што ў халасцяках хадзіць. Ну і вось Пятро Нонхарт на адной з там нейкіх тусовак у Вільні, ў сталіцы, там на вечарынцы, знаёміцца з прыгожай дзяўчынай. І вось ад яе позірку ў ягоным сэрцы запальваецца агонь кахання. Ён ідзе да яе бацькоў і просіць рукі іхняй дачкі. І вось так Пятро Нонхарт парадняецца з адным са старажытных беларускіх радоў, родам Падбярэзскіх. Гістарычная даведка. Падбярэзскія, шляхецкі род гербу Газдава, родапачынальнік полацкі баярын Яцка Сянкавіч, які быў жанаты з сястрой князя Сямёна Ямантавіча Падбярэзскага, Ульянай. Пасля смерці бяздзетнага князя Ульяна адсудзіла маёнтак Падбярэззя ў Аршанскім павеце на карысць сваіх сыноў Рыгора і Івана Яцкевічаў. Рыгор атрымаў пасля пры падзеле з братам Падбярэззе і пачаў ужываць прозвішча Падбярэзскі. Яго нашчадкі неаднаразова займалі павятовыя пасады. І вось, парадніўшыся з такім старажытным колішнім беларускім родам, як Падбярэзскія, нехта кар'ерны рост Пятра Нонхарта пайшоў хуценька ўверх. Ну, адны кажуць, што гэтыя Падбярэзскія дапамаглі свайму зяцю, ну, скарыстаўшыся сваімі колішнімі сувязямі. А іншыя кажуць, што ён і так хлапец быў вельмі спрытны, і што кароль Жыгімонт Ваза даўно яго заўважыў і меў на прыкмеце. Ну, адным словам, у 1611 годзе Пятро Нонхарт назначаецца загадчыкам усіх каралеўскіх збудаванняў у Вільні і шэфам каралеўскіх фартыфікацый ва ўсім Вялікім Княстве Літоўскім. Колісь, панове, такімі вось майстрамі, як Пятро Нонхат, прафесіяналамі даражылі, імкнуліся зрабіць так, каб яны засталіся на гэтай зямлі, ну, каб узбагачалі генафонд нацыі. Ну і вось у 1611 годзе Жыгімонт Ваза Пятру Нонхарту з сям'ёю дорыць вось гэты маёнтак Гайцюнішкі. І на той час уже тут на пачатку 17 стагоддзя быў уже, ну, хаця і драўляны, але палац. А таксама тут было некалькі драўляных гаспадарчых пабудоў. Але вось Пятру Нонхарту чамусьці гэты палац ці то не спадабаўся, ці то паказаўся нейкім маленькім такім. Ну, адным словом, ён вырашае на месцы палаца пабудаваць сабе новы дом, цагляны. І вось да яго сюды прыязджае ягоны сябра, таксама архітэктар-будаўнік, галяндец, зямляк, Ван Даден. І вось яны ўдвух на месцы палаца будуюць з 1611 по 1613 год за 2 гады вось гэты дом. І не проста дом, а, як вы бачыце, дом-крэпасць, які ўсе пачынаюць называць замачак. Цікавае пытанне, дзе мая радзіма, дзе мая айчына, хто мяне чакае, Сінбада пілігрыма. У ціхім акіяне плывуць мае далоні, на Марсе мае вочы, а вусны на балоце, у камароў палоне. Зорачкі, вось мае матулі у залатых кашулях, зорачкі, бацька млечны шлях. Зорачкі, вось мае матулі у залатых кашулях, зорачкі, бацька млечны шлях. Танчаць мае ногі на мяжы Алтая, а сэрца у бавоўне на галіне бярозы спіць, адпачывае. Зорачкі, вось мае матулі у залатых кашулях, зорачкі, бацька млечны шлях. Зорачкі, вось мае матулі у залатых кашулях, зорачкі. І вось гэты, панове, гайцюнішаўскі замачак, ён са свайго будаўніцтва з пачатку 17 стагоддзя і да нашых дзён дайшоў амаль без змен. Ён унікальны. Такога вы не знойдзеце анідзе. Вы нідзе нічога падобнага не ўбачыце. Ну, хіба можа у Галяндыі на радзіме Петра Нонхарта. Можа, там нешта падобнае і ёсць, захавалася. І вось таўшчыня гэтых сцен у замка 1,5 метра. Тут было ўсё падрыхтавана, каб трымаць добрую абарону. І ў сярэдзіне у замачку нават выкапаны вялізны калодзеж, ну, каб падчас аблогі не застацца без вады. На першым паверсе тут размяшчаліся каморы, ну, там розныя, ну, куханка была такая. Ну, а яшчэ тут была казарма на першым паверсе. Тут стаяў невялічкі ваенны гарнізон. А вось ужо другі і трэці паверх гэта былі панскія пакоі. Але паколькі Пятро Нонхарт быў такі ваенны архітэктар, то ўсе панскія пакоі таксама былі падрыхтаваны да абароны, да вайны. Ну і з кожнага пакоя панска, нават са спален, з танцавальнай залы вялі праходы спецыяльна да вежаў, да байніц. І расказвае, што нават кухаркі тут былі трапнымі стралкамі. Па сушы, панове, падысці да замка было таксама вельмі цяжка, таму што замак абнесены земляным вось гэтым валам і ровам, напоўненым вадою. А яшчэ Пятро Нонхард вакол выкапаў цэлую сістэму сажалак. І гэтыя сажалкі тут мелі таксама абарончае значэнне, таму што яны размешчаны так тут вакол замка, што гарматы сюды падкаціць было проста немагчыма, каб ударыць прамой наводкай па замку. Ну, адным словам, варожаму войску да замка Петра Нонхарта падысці было складана. Трымаў тут Петро Нонхард абарону ці не, падыходзілі сюды варожыя войскі да яго, калі ён тут жыў, невядома. Вядома толькі адна бітва, якая адбылася вось тут у Гайцюнішках. А гэта падчас Паўночнай вайны. У замку былі шведы, і шведы тут трымалі абарону. А тут замак быў абкладзены саксонскім войскам. І кажуць, што шведы абарону вытрымалі, замак узяць так і не змаглі. У Петра Нонхарта была толькі адна дачушка, гэта Зюзана. І вось калі ў 1633 годзе Пятро Нонхарт памёр, то Зюзана на свае грошы побач з замкам будуе вось гэты кальвінскі збор. Справа ў тым, што Нонхарты яны былі пратэстантамі. І вось тут у крыпце гэта збор і паставілі труну з целам Петра Нонхарта. Пазней у гэтым зборы хавалі і наступных уладароў Гайцюнішак. Праіснаваў гэты кальвінскі збор тут аж до 1949 году. А вось после Другой сусветнай вайны ў 1949 годзе сюды прывезлі салдат і далі загад разабраць гэты храм на цэглу. І вось калі яго разбіралі, то адзін з салдатаў упаў і разбіўся. І вось пасля быў дадзены загад працы тут спыніць. І вось так гэты храм застаўся і па сённяшні дзень стаяць. А выглядаў ён калісьці вось так. Зюзана была адзінаю дачкою, і таму пасля смерці бацькі Гайцюнішкі ўвесь сямейны скарб перайшоў па спадчыне да яе. Ну, невеста багатая, жаніхоў сюды сватацца шмат прыязджала якіх, але яна выбірае сабе наваградскага ваяводу Юрія Храптовіча, і Гайцюнішкі перадае яму ў пасаг. Ну, пасля тут уладарыў іхні сын Адам Храптовіч, ну, а пазней, вось не ведаю якім чынам, гайцюнішскі замачак гэты трапляе да шляхцічаў інфлянскага паходжання герба Любіч Шарэтараў. І вось тут у Гайцюнішках, панове, вось гэтаю алеяю хадзіў і натхняўся знакаміты мастак Іаганн Шарэтар. Энцыклапедычная даведка. Іаган Шрэтер, год нараджэння невядомы, памёр 20 лютага 1685 года, жывапісец нямецкага паходжання. Творчасць звязана з мастацкім жыццём Беларусі, Польшчы і Літвы. Быў членам брацтва святога Марціна. У 1646 годзе стварыў для гарадзенскага касцёла брыгітак алтарныя абразы Дабравешчання, Святая Брыгіта, Святая Ганна, Бязгрэшнае зачацце Паны Марыі і іншыя. У 1646 годзе у Вільні напісаў партрэт жонак Януша Радзівіла, Кацярыны Патоцкай і Марыі Лупу. Яму прыпісваюць партрэт Хрысціны Еўхіміі Радзівіл. Большасць яго работ не захавалася, у тым ліку і алтарны абраз Казьмы і Дзям'яна для касцёла святога Яна ў Вільні. Іаган Шрэтер, ён жыў і ў Вільні, і ў Гародні, і ў Нясвіжу. Ну, а пэўны час жыў і тут, у Гайцюнішках, у замачку. І вось расказвае, што некаторыя пакоі замачка знакаміты мастак размаляваў сцэнамі з палявання. І вось кажу, што гэтыя малюнкі захоўваліся тут яшчэ на пачатку 20 стагоддзя, а пасля зніклі. Ну, хаця, можа, яны тут знаходзяцца і сёння пад тоўстым слоем фарбаў. Невядома. А вось малюнкі другога знакамітага мастака Напалеона Орды, які прыязджаў вось сюды з мальбертам за плячыма, ну, памаляваць вось гэтыя прыгожыя краявіды, ну, а таксама і замачак, вось яго малюнак захаваўся. Вось гэты. Вось так замачак выглядаў у 19 стагоддзі. Пасля шрэтараў, ну, ці якіх бывае яшчэ называюць шротараў, Гайцюнішкі сталі ўласнасцю шляхцічаў путкамераў. І вось сюды, ў Гайцюнішкі, да іх у госці прыходзіў наш знакаміты беларускі паэт Адам Міцкевіч. І вось палякі, панове, выказваюць думку, што вось гайцюнішкаўскі замак стаў правобразам Міцкевічавых Сапліцова і Гарэшкавых у паэме «Пан Тадэуш». І вось адзін з польскіх прафесараў нават напісаў цэлую працу ў падтрымку гэтай думкі пра Гайцюнішкі. Праца гэта завецца «Замак Гарэшкаў і ягоныя жыхары». Пасля тут яшчэ уладарылі фон дер Остен-Сакены, шляхцічы такія, ну а апошнімі уладарамі Гайцюнішак гэта былі шляхцічы Рымшы. І вось пры іх, кажуць, тут была вельмі добрая гаспадарка ў іх. Тут у іх быў і бровар, тут у іх была і лазня, тут стаялі млыны. Ну, шмат розных гаспадарчых пабудоў тут вакол было. І вось з тых часоў яшчэ захавалася вось гэта колішняя стайня паноў Рымшаў. Добре тому, хто вечорок не знав. Поночі не ходить, дай ножок не збиває. Ой, збив ножку на вечорочки йдучи. Мок як вовк, под окенцем стоячи. Ой, загинув, дівчину ніхто загинув. Вось такая, панове, гісторыя. Вясёлая ці сумная, добрая ці дрэнная. Якая ёсць, таму што гэта наша гісторыя, а сваю гісторыю мы ствараем самі. Да пабачэння!